Еврорадио.FM. Я пью вкусный чай. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. З 1 снежня кожны беларус можа даведацца, ці ўнесены ён у так званую базу дармаедаў. Для гэтага шмат рабіць не трэба, толькі пайсці ў одно акно у выканкам свайго раёна, узяць адмысловы пароль, праверыць і гэтак далей. Не знаходзіцеся ў базе, спіце спакойна, знаходзіцеся, чакайце, што з наступнага года будете аплачваць камуналку на 100%. Вось пра гэтую сістэму, пра гэты антыдармаедскі у двухкосе указ, дэкрэт прэзідэнта мы сёння і пагаворым з нашымі гасцямі. Дэпутатам палаты прадстаўнікоў Ганнай Канапацкай і сустаршынёй грамадзянскай кампаніі «Гавары праўду» Андрэем Дмітриевым. Добрый дзень, шановнае спадарства. Што ж, шмат гаварылі, калі толькі выйшаў дэкрэт нумар 3, першая версія, 1.0, так бы мовіць, пра тое, што гэты дэкрэт, і антыканстытуцыйны, і парушае законы, і гэтак далей. І міжнародныя нормы. І міжнародныя нормы, што яго трэба адмяняць. Зараз маем дэкрэт 2.0, так бы мовіць, абноўлены дэкрэт нумар 3, і на сённяшні дзень, можа ён ужо і канстытуцыі адпавядае, і нормы міжнародныя там не парушае, і гэтак далей. Спадарня Ганна, як обранник народа. Спросили у того самого, который говорил и 1.0, и 2.0 антиконституционно, нарушает все возможные нормы, да и противоречит здравому смыслу. І што дэпутаты з гэтым могуць зрабіць і зрабілі? Пагадзіліся? 108 да. 108 да. И если вы помните пламенную речь Марзулюка, обвинявшего меня в сговоре с Моссадом, ЦРУ и прочими разведками, да? Нет, понимаете, ситуация заключается в том, что тут очень много проблем, да. Во-первых, сам президент заявлял о том, что ему не доложили, сколько у нас, в принципе, стоят коммунальные услуги. Как мы можем говорить о том, что кто-то будет оплачивать 100%, кто-то будет оплачивать меньше. Во-вторых, как мы можем брать с людей за то, что предусмотрено Конституцией. В Конституции предусмотрено право на труд, но никоим образом не обязанность. Как мы можем человека заставлять реализовывать его право? Это антиконституционно. И очень много этих вопросов. Значит, я, как депутат Палаты представителей, проголосовав против, сейчас буду опять говорить о том, что необходимо инициировать обращение Палаты представителей в Конституционный суд с целью проверки теперь версии 2.0 на соответствие Конституции. Тым не менш, Андрей, «Гавары праўду» выступае па-ранейшаму таксама супраць гэтага дэкрэта, але тым, хто патрапіў у базу, прапануе дапамогу. Што гэта за дапамога? Мы супраць дэкрэта і лічым яго і амаральным, і цалкам супраць ідэі хаця б базавай некай справядлівасці, якая павінна быць у дзяржаве. І будзем дапамагаць людзям, каб з гэтай базы, якая, дарэчы, вельмі цікава павялічылася, мне вельмі спадабалася, як напісалі, што у Беларусі за гэты год зменшылася ўсё. Колькасць людзей, якія працаўладкаваныя, людзей, якія у агулам грамадства ў Беларусі, насельніцтва, павялічылася толькі адно — туніяцы па меркаваннях чыноўнікаў. Мы сёння распрацавалі ўжо пэўныя захады, як можна даволі проста сябе выключыць з базы, але разумеем, што гэта могуць быць і складанасці, і ў гэтым выпадку мы будзем разам з грамадзянамі і хадзіць да чыноўнікаў, і ад імя «Гавары праўду», бо мы зарэгістраванае грамадскае аб'яднанне, таксама рэкамендаваць паручацца за людзей, каб іх выключылі з гэтай базы. І, канешне, паралельна з гэтым мы будзем падтрымліваць усе захады і рабіць свае захады, каб все ж такі гэты дэкрэт учорашняга дня, я б так сказаў, які не вырашае насамрэч ніводнага сур'ёзнага пытання, ён быў адменены, а на мест яго прыйшлі тыя рашэнні, якія сёння сапраўды патрэбны, каб была праца, каб быў заробак у рэгіёнах, і каб людзі там не бегалі
не бегали ад чыноўнікаў і ад свайго жыцця, да, у іншыя краіны, а маглі нормально жыць. Я хотела добавить, что декрет уже сослужил нам хорошую службу в плане того, что в рейтинге процветания Беларусь опустилась на 89-ю строчку, и одной из причин это является вот этот декрет. Потому что в рейтинге, который составляют, учитываются такие параметры, как развитие экономики, бизнес-среды, эффективность госуправления, уровень образования, безопасности, личной свободы, а также по критериям развития социального капитала. К сожалению, вот этим декретом большинство всех этих показателей просто перечеркивается. То есть человек, который априори государством считается тунеядцем, да, то есть он ущемлен в своих правах, он не имеет там социального капитала для того, чтобы развивать там свой бизнес, и т.д. и т.п. И у меня, например, как у законодателя, как у представителя Палаты представителей возникает вопрос, сколько же государство потратило денег на создание этой базы тунеядцев, и, может быть, все-таки эти деньги можно было использовать более эффективно, например, на повышение пособия по безработице. И это было бы намного более эффективно с точки зрения развития рынка труда и с точки зрения роста благосостояния граждан. Ну, гэта, калі можна, я хочу сказать, что увогуле гэты дэкрэт, гэта некая, ведаеце, люстэрка, у якім мы бачым рэальную выяву сённяшняй дзяржавы. Пачынаючы ад логікі чыноўнікаў, якія просто ўзялі, агулам занеслі 500 тысяч чалавек, пры тым, якія плацяць, напрыклад, падаткі, да, ну просто не ты, якія патрэбны, не ў ФСЗН, які ляціць, як бы, да, а падаткі на прыбытак, але ўсё роўна плацяць падаткі. І кажуць, давайте вы, людзі, будете бегать за нами и тлумачить нам, чему вы не тунеядцы. Это першее, да. Никакой презумпции невиновности. Да, другое, ну я агулам, як бы, разуменне чыноўнікаў, хто для іх грамадзяне, хто стаіць першым, чыноўнік ці грамадзянін. У разуменні сённяшніх чыноўнікаў зразумела, яны першыя, а мы тут павінны ім нешта даводзіць. Другая тэма пра IT. Вось Зміцер, ты тут сказаў наконт таго, што там не шмат крокаў трэба зрабіць. Ну, гэта ж неправда, да? Я учора спецыяльна паглядзеў, як гэта робіцца. Ну, гэта просто жах. Мы кажам пра нейкую IT краіну, каб атрымаць электронны ключ, трэба пайсці нагамі ў нейкую адміністрацыю, нейкае адно вакно, атрымаць там, гэта займае, дарэчы, гадзіну часу, да, у працоўны дзень. Ладно, лічыць, што гэта тунеядцы, яны не працуюць, але ўсё роўна. У працоўны дзень ты павінен ісці, выдаткоўваць гадзіну часу, потым ты вернешся дамоў, і ты даведаешся, што першае, ты не можаш гэта зрабіць з тэлефона. Ты павінен гэта рабіць толькі з кампутара. Другое, у гэты кабінет можна вайсці толькі з аднаго браўзера. То бок яны нават не здолелі распрацаваць механізм, які працаваў там у 3 браўзерах. Гэта люстэрка вось той паказухі і неадэкватнасці рэальнаму сённяшняму дню, якое ёсць, і наколькі ж яны адсталі ў сваім разуменні. Яны правільна разумеюць пытанне. На што яны сёння рэагуюць? ФСЗН не здольны аплочваць сацыяльныя абавязкі дзяржавы. Але замест таго, каб ствараць больш умоваў для людзей, каб яны маглі зарабляць, плаціць больш падаткаў, да, каб бізнес у іх развівались. Яны што кажуць? Не, давайте вы нам яшчэ у гэты ФСЗН хуценька даплоціце нейкіх грошай. Ну і апошні я хочу сказаць наконт базы дадзеных, бо Ганна падняла гэтае пытанне. Паслухайце, вось я, гавары праўду, я думаю, што мы гады 4 ўжо б'емся, кажам, стварыце, калі ласка, адзіную базу дадзеных, напрыклад, пацыентаў, каб чалавек мог у адным месцы здаць нейкія аналізы, а ў іншым месцы атрымаць кансультацыю. Яны кажуць, не, гэта складана, гэта немагчыма. Я, як чалец апазіцыі, кожны што там здаеш гэтыя адбіткі пальцаў ці нешта яшчэ, да? Яны кажуць, ведаеце, няма адзінай базы дадзеных. Не, мы бачым, калі ім трэба, яны цудоўна ствараюць адзіную базу дадзеных на 500 тысячаў, а калі трэба людзям, им наплевать. И в этом проблема сегодняшней державы. Слушайте, вы мне кажете про некие браузеры, про любые. Я не ведаю ни одного человека, який праз интернет мог бы замовить себе талончик до доктора, а вы тут про браузеры и IT-краину разважаете на зародышевой стадии. Тем не менее, зараз прогучало. Мы, як оппозиционная структура. Скажите, вот вы пропановываете ходить разом с теми, кто потрапил у списы дармоедов, чиновникам, допомагать там доказывать, грубо говоря, кланяться ў ножкі чыноўнікам. Апозіцыйная структура, вы павінны нешта больш такое, я не ведаю, не скажем там трэшавае, нешта такое больш сур'ёзнае і відавочнае там зладзіць.
акцыю пратэста, там нешта яшчэ, а не хадзіць па чыноўніках. Ну, як мне падаецца. У заяве, якую мы прынялі, якую ты, Дмітрий, таксама чытаў, мы сказалі, што мы не выключаем і мірныя акцыі пратэсту ў межах заканадаўства беларускага, але зараз канкрэтныя людзі попали под дзеянне гэтага указа як палітыкі, як прадстаўнікі грамадства, як грамадская арганізацыя, у тым ліку, мы павінны зрабіць так, каб людзям у канкрэтнай сітуацыі была аказана дапамога і аказваць гэтую дапамогу. І мы не збіраемся нікому кланяцца, але мы збіраемся зрабіць так, каб чалавек адчуваў, што ён перад тварам гэтай дзяржавы абаронены хаця б нейкім чынам, і што хаця б нехта у Беларусі гатовы за яго паручыцца і разам з ім адстойваць ягоныя правы. Пайсці да чыноўнікаў. Гэта ёсць нармальная праца палітыкаў. Я ўпэўнены, што тое самае робіць Ганна, калі да яе прыходзяць людзі на прыёмы. Яна бярэ людзей за руку і дапамагае ім. Другая тэма для нас вельмі прынцыповая. Мы ж не проста бярем іх за руку і робім за іх, мы робім разам з імі. То бок мы праз гэта падвышаем і іх свядомасць, і іх разуменне, што трэба не як мінулым разам, калі 90%, я нагадаю, просто забыліся пра гэтыя квіткі, якія яны атрымалі і не заплацілі. Але трэба ісці, пісаць, даводзіць, але не плаціць гэты падатак і змагацца за тое, каб увогуле адмяніць гэты дэкрэт. Ну, вот я сразу, наверное, отвечу, что прежде всего, когда ко мне приходят люди, я говорю о том, что вспоминайте, пожалуйста, уважаемые граждане, что вы платите зарплату чиновникам. И если вас не устраивает этот чиновник, у вас есть право его поменять. Это сложно, это невозможно. Поэтому я, наверное, как представитель оппозиционной партии, говорю о том, что бороться надо не со следствием, а с причиной. Причина это в том, что сегодня чиновники, особенно чиновники на местах, сидят и считают, что они вот тут вот держат Христа за бороду. Нет, вот этих чиновников надо либо учить чтить Конституцию, да, и поэтому я говорю, что сегодня в кабинетах чиновников не должен висеть портрет президента, а должна лежать или стоять зачитанная до дыр Конституция, потому что он ее читает, знает и применяет. И поэтому я всегда говорю, если вас не устраивает ваш чиновник, вы имеете право его поменять. И я помогаю гражданам реализовывать вот это право, быть ответственным за власть и контролировать эту власть. Вот как оппозиционные. У мяне да вас іншае пытанне. Вы прыгадалі тое, што вот колькі было патрачана грошай на стварэнне гэтай базы. Не, я еще не знаю, я еще только задала вопрос. Да, вы задалі пытанне, але памятаеце, калі першы раз базу стваралі, грошы таксама, і тады падлічвалі, колькі гэта абышлося? Нет, вы знаете, что тогда как раз-таки официально в ответ от Министерства по налогам и сборам, от Министерства фонда социальной защиты, Министерство по труду и социальной защиты, я точных данных все равно не получила, потому что это был ответ одной строкой по поводу того, что эти расходы включены в состав расходов министерств. Посчитали как бы отдельно экономисты, я в том числе, о том, что просто даже на отправку писем было потрачено там в эквиваленте порядка там 480 тысяч долларов, при том, что доходов, да, то есть типа сбор заплатили там порядка 56 тысяч долларов. И я поэтому спрашиваю, как правильно Андрей говорит, где у власти розум? Мы перервемся на невеличкую паузу. Я нагадаю, у меня в гостях Андрей Дмитриев, Ганна Конопадская, Дмитрий Лукашук у студии. Сумесный эфир Еврорадио и Е-промовы. Обмярковываем черговую версию антидармаедского декрету. Дякую. Про 3 хвилины вернемся. Никому никто не виноват. Каждый луже по своей луне. Только больше нет координат, на которых ты найдешься мне. Я уже не Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Прызначаны новы старшыня праўлення банка развіцця Рэспублікі Беларусі, ім стаў 45-гадовы Андрэй Жышкевіч, які ачольваў мінскі транзітны банк. Ягоную кандыдатуру зацвердзіў Лукашенко. У Жышкевіча аказаліся рэкамендацыі міністра фінансаў і старшыні Нацбанка. Жышкевіч нарадзіўся ў Дубровінскім раёне Віцебскай вобласці, скончыў БДУ банкаўскай сферы з 1995-го. У Мюнхене усталявалі самую дарагую калядную елку в Еўропе. Яе з'яўленне на плошчы проста немагчымае, бо ў якасці ўпрыгожанняў выкарысталі 2018 залатых манет, агульнай вагой 63 кілаграмы. Таму гэтая елка стаіць у офісе нямецкай кампаніі ProAurum, якая гандлюе каштоўнымі металамі. А самая высокая в Еўропе елка стаіць у Дортмундзе, яе вышыня 45 метраў, а вага 40 тонн. З 1 снежня кожны беларус можа даведацца, ці трапіў ён у так званую базу дармаедаў і ці будзе ў наступным годзе на 100% аплачваць камунальныя паслугі, а гэта да 5 разоў даражэй, чым не дармаед. Такіх дармаедаў у нашай краіне паводле падлікаў чыноўнікаў каля 500 тысяч. У эфіры Еўрарадыё проста цяпер. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і сустаршыня кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дмітрыяў выказваюць сваё меркаванне на гэты тэмат. У Беларусі зноў схаладае, адбудзецца гэта ў другой палове дня ў сераду. У чацвер ужо будзе да 7-9 градусаў марозу. Заўтра ж у сераду ад -2 да +3. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Ганнай Канапацкай і Андрэем Дмітрыевым абмяркоўваем новую версію антыдармаедскага дэкрэта прэзідэнта. Як ужо казалі, з 1 снежня можна пайсці у одно акно і даведацца, ці патрапілі вы ў спіс. Сапраўды, Андрэй вельмі так слушна заўважыў, што калі у адпаведнасці з дэкрэтам 1.0 там было 470 тысяч разаслана уведамленняў, то зараз, па словах міністра працы, 500 тысяч чалавек трапілі ў гэтую базу. Павялічылася, але я памятаю, што тым, хто там мае нейкі прыўсадзібны участак, нейкіх яшчэ іншых людзей вывелі з падзеяння таго дэкрэту, здавалася, павінна паменшыцца колькасць, а яна павялічылася. Як такое можа быць? Вот, можа, вы патлумачыце? Ну, вы знаете, что, во-первых, давайте вернемся уже к юридическим терминам, мы будем говорить о том, что составлена база людей, не занятых в экономике. И самое страшное, что есть в этом вот как бы декрете, да, одно из, вернее, там самое страшное, есть то, что гражданин должен оправдываться и доказывать, что он занят в экономике, что он работает, либо он получает какой-то иной доход. Да? То есть здесь, в принципе, как везде и всюду, власть показывает, что она не доверяет своему гражданину, и ей неведомо такое понятие, как презумпция невиновности. Да? То есть она изначально ставит человека в условия, оправдывающиеся того, что он должен доказать, что он работает или что есть понятие такое занят в экономике, да? То есть поэтому как бы вот эта цифра, которая есть сейчас, она, конечно же, будет меняться, изменяться, но это повлечет необходимые действия от того или иного гражданина, что в принципе ущемляет его там права и законные интересы. Поэтому я считаю, что в принципе, наверное, рассматривать как бы там эту базу нельзя, потому что она антизаконная, она должна быть вот, мы должны, наверное, сейчас объединиться на то, чтобы она в принципе была исключена из понимания беларускай действительности. У гэтага дэкрэта ёсць яшчэ, мне падаецца, адзін вельмі важны негатыўны момант для агулам для краіны. Гэта зноў тэма паказухі. Паглядзіце, сам гэты дэкрэт гэта паказуха. Да? Вось 500 тысячаў там гэтых туніяцаў мы знайшлі, пайдуць да Александра Рыгоровича, скажуць, як яны папрацавалі цудоўна, да? Як і зараз камісіі будуць загружаныя быццам бы працай, якім, дарэчы, мы гэтым камісіям плацім заробкі. Гэта паказуха. Але што зараз яны вымагаюць ад грамадзян? Таксама займацца паказухай. Бо што павінен зрабіць грамадзянін? Ён павінен прыйсці і нейкім чынам давесці, што ён заняты ў эканоміке, як сказала Ганна.
Ну, як гэта будуць, напрыклад, рабіць людзі, якія занятыя сёння ў эканомікі Польшы ці Расіі, бо ў сваіх рэгіёнах няма працы. Вельмі проста. Яны знойдуць нейкія паўлегальныя, легальныя магчымасці, каб там рамеснікам стаць, яшчэ нейкім. Фармальна яны не будуць насамрэч занятымі ў эканомікі Беларусі. Але нікому і не патрэбна. Зноў патрэбна вось гэтая паказуха. І гэта вельмі кепска для краіны, бо насамрэч мы праз гэта не можам ацэніць, дзе мы ёсць, і што трэба зрабіць, каб ісці наперад. Таму гэты дэкрэт, ён вельмі з розных бакоў кепска людзям, людзям як бы стварае кепскія ўмовы для краіны. Паглядзіце, чалавек, які мае сям'ю, жыве ў нейкім малым горадзе, думае, як яму зарабіць, едзе ў Польшу, зарабляе там, прывозіць грошы сюды. Гэты чалавек туніядзец. А чалавек, які займаецца тым, каб забраць у яго там нешта з гэтага зароблена, зараз атрымаў там героя працы. Ну што, гэта правільна? Не, гэта зноў тая самая паказуха. Вы зараз кажаце пра тое, што ўвесь гэты дэкрэт быў прыдуманы для таго, каб чыноўнікам, якім няма чым заняцца, хоць яны нібыта і пры пасадзе, каб ім даць нейкую працу, каб яны не сумавалі, там, не грызлі семачкі. У тым ліку, Зміцер, але ён таксама, ну як бы у тым ліку, канешне, і для гэтага, але і для таго, каб агулам як бы паказаць, што глядзіце, як у нас, як мы цудоўна робім сваю справу. Вось гэтыя кепскія людзі насамрэч не хочуць там плаціць грошы, да? А мы робім так, каб краіне было лепей. І называюць гэта дзяржаўным падыходам. А гэта антыдзяржаўны падыход, бо дзеліць людзей на два сорта. Да? Бачу, Ганна Анатольевна, что вы хотите вот нечто альбо обвергнуть Андрея. Ну, я просто как бы, да, я не совсем согласна с Андреем, потому что человек, который даже работает в Польше, но привозит там, в своей семье деньги в Беларусь, он является занятым в экономике, потому что наше государство говорит так: ты платишь налоги, в частности подоходные, значит ты участвуешь в экономике, ты не тунеядец. Я тут сгодна. И еще в прошлом году вместе с Ярославом Романчуком, когда мы представляли свою альтернативу третьему декрету, мы считали и говорили о том, что, уважаемая власть, посмотрите, пожалуйста, в среднем домашнее хозяйство платит там 36-38 копеек налогов. Подоходный налог составляет всего лишь 8 копеек. То есть человек, который уехал из Беларуси, не потребляет ваш газ, свет, воду, но привез в Беларусь там 1000 заработанных денег, да, и потратил на продукты в магазинах, на какие-то товары, оплатил за свою семью те же коммунальные платежи, свет, воду и т.д., он намного больше занят в экономике, потому что он оставил государству 30 копеек налогов, чем тот человек, который работает на заводе, платит всего лишь 8 копеек подоходного налога и ничего не покупает или покупает товары в Польше. Падтрымліваю гэтым Ганну. Так кого мы должны поддерживать? Мы, наверное, тогда должны поддерживать того человека, который больше потребляет. Поэтому мы тогда должны создавать условия, чтобы человек работал, зарабатывал и тратил деньги здесь. Значит, мы должны производить продукцию, которая будет дешевле, чем в Польше или в Литве или в Украине. Значит, мы должны создавать условия для наших производителей такие, чтобы над ним не висели там меч налоговой проверки, контролирующих органов, чтобы было легкое налоговое администрирование и т.д. То есть это круг проблем, которые надо сегодня решать власти, а не заниматься вот этим вот. А што яшчэ зрабіў гэты дэкрэт, яшчэ версія, як ты яго называеш, Зміцер, 1.0. Адна вельмі кепская рэч. Каб паказаць, што ў нас занятасць на вельмі нізкім узроўні, улада паўсюль пачала ствараць працоўныя месцы. І справаздачацца. Паглядзіце, мы стварылі 500 тысяч працоўных месцаў. Але давайте будзем шчырымі, большасць з гэтых месцаў мае такія заробкі, на якіх проста ніхто не хоча працаваць. Бо чалавеку трэба пасля жыць, да, пасля таго, як ён атрымае 250 рублёў заробку. І тут таксама зноў-такі замест таго, каб адэкватна ацэніць, што слухайце, ўсё ж такі патрэбна не толькі колькасць працоўных месцаў, але і якасць гэтых працоўных месцаў, да? Дэкрэт што зараз робіць? Ён кажа, давайте мы асацыяльных элементаў, бо астатнія паедуць працаваць зноў-такі ў Расію ці ў Польшу, прымусім працаваць вось на гэтых месцах, якія створаны, але хто пойдзе там за 170 рублёў, за 150 рублёў, да, працаваць. І зноў мы вырашаем не тыя пытанні, не тыя праблемы. Замест стварэння
стварэння умоваў для развіцця працоўных месцаў, для развіцця рэгіёнаў. Вось мы зараз рабілі форум рэгіянальнага развіцця па ўсёй Беларусі. Ну гэта просто татальная праблема. Нават адчыніць і рабіць сваю справу, каб да цябе не лезлі ўсе чыноўнікі адразу ўсімі запытамі. Да. Гэта зноў гэтая праблема. Вось замест того, каб гэтаму дапамагаць, каб дэкрэт нумар 7 рэалізоўваць, каб указ па самазанятасці рэалізоўваць, мы зноў займаемся вырашэннем праблемы, якой не існуе, якую самі чыноўнікі стварылі, самі зараз вырашаюць, і за гэта пасля будуць героі працы атрымоўваць. Мне вот, дарэчы, ваши словы так на такую думку наштурхнули. Гэтыя камісіі, якім трэба будзе даказваць, што ты не дармаед, не дурань, хотел сказать. Не дурань. Да, яны ж усе нібыта будуць вот з чыноўнікаў, і ўсе яны будуць упрацоўны свой час вот выконваць гэтыя абавязкі. Калі вот у іх ёсць час на тое, каб не выконваць нейкую сваю канкрэтную працу, якая на іх ускладзена, а займацца гэтым, значит, у іх ёсць вольны час. Значит, у нас может быть зашмат чыноўнікаў, можа просто скараціць і грошы гэтыя пералічыць у бюджет. У нас зашмат чиновников, потому что вот когда ты смотришь состав правительства в Беларуси и в сопредельных странах, и видишь, что в Беларуси 24 министерства и ведомства, да, при этом еще очень много различных дублирующих управлений, да, и сравниваешь это, например, с Италией, в которой там 12, на их количество населения, на их площадь, да, в Германии 14, в Великобритании 9, ну, как бы еще 2, там, 11. Так у нас, как бы, как раз-таки проблема заключается в том, что у нас много чиновников. И много чиновников именно потому, что вот у них много таких дурных функций, как, например, придумывать реализацию декрета. То есть у нас надо, опять же таки, смотреть в корень проблемы. И надо не сокращать количество работников, а надо сокращать количество функций, в том числе контролирующих функций. Ну, у нас як двое пашут, семеро атрымоўваюць прэмію на дажынках, да? Але тут, дарэчы, я хотел бы еще контролируют сказать, его. Да, контролируют, да. Я бы хотел сказать, что тут не толькі пытанне ў колькасці чыноўнікаў, бо насамрэч не так іх шмат пытаний, дзе яны сканцэнтраваныя і што яны робяць. То бок насамрэч працы хапае, просто яны займаюцца нейкай працай, якая грамадству сёння не патрэбная. Другая тэма, чаму у нас ідэолагі на кожным прадпрыемстве? Ідэолагі, да і каго толькі там няма. Ідэолагі, БРСМшыкі, беларусісты, господи, іх там шмат. Але я яшчэ хочу сказаць, што чаму сёння чыноўнікам больш, чым іх магло бы быць? Бо дзяржава на ўсіх узроўняў цягне на сябе ўсе абавязкі. Яны ж сядзяць на сваім месцы і баяцца хаця б 5% свабоды даць грамадзянскай супольнасці. Велізарную колькасць працы магла прабіць мясцовая грамадзянская супольнасць, рэальнае мясцовае самакіраванне, самі грамадзяне, то бок. І тады не патрэбен быў чыноўнік, але не, яны кожную ініцыятыву ўспрымаюць сёння як канкурэнта наўпростава і правільна робяць. Бо калі б, напрыклад, сёння было нармальнае мясцовае самакіраванне, траціну адміністрацыі можна было просто сказаць ім да пабачэння, бо насамрэч гэта прабілі самі грамадзяне. Да, яны абіралі нармальна сабе прадстаўніка, самі вырашалі праблемы, і тады задача адміністрацыі была б каардынаваць, а не рабіць за іх. Вось што мы сёння дамагаемся. Давайте нарэшце скажам, нам патрэбна менш кантролю і менш дзяржавы і больш магчымасцяў для грамадзянаў і ў эканомікі, і ў палітыкі, і ў грамадскім сектары. Дзякуй. Пра палітычныя мэты гавары праўду мы паговорым іншым разам. Спадарня Ганна, пра паслугі ЖКХ і пра аплату 100%. Ўсё ж таки, наколькі я ведаю, мы ідзем до таго, што ўсе мы будзем плаціць 100% за паслугі жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Так, выбачайце, што яны там, нават калі ты трапіў у гэтую базу, ты заплатишь, столько же, сколько и все. Да, может быть, через год, по крайней мере. Да, может, тягом года ты вот будешь платить троху более, але потом все будем... Что значит больше? Все равно сегодня существует часть граждан, которые платят 100%. Это, например, если у тебя есть там второе жилье, или если у тебя есть жилье, в котором ты не зарегистрирован. И опять же таки, давайте смотреть в корень проблемы. Что значит 100%? Вот кто мне сейчас, кто из контролирующих органов может сказать, что действительно экономически обоснованная там, с точки зрения затрат цена на ту или иную услугу такая или такая. Сегодня никто не может сказать, сколько будет стоить электричество. Сегодня, завтра, послезавтра в связи с вводом атомной электростанции. Дошлите депутатский запад. Так я досылаю. У меня три разных варианта ответа.
от одного министерства. То есть яны самі не ведаюць. Они сами не знают. Ну адкуль ведаеце, ну іх же у нас же сістэма, дзе ўсе адзін аднаго субсідіруюць. У нас сёння прадпрыемствы могуць плаціць у 5 разоў больш, чым рэальны кошт. Чаму яны гэта плоцяць? Каб нехта плаціў менш, да? І пасля ты канцоў гэтых не знойдзеш уж сёння ў жыллёвай гаспадаркі, дзе што каштуе. Зараз, вот, дарэчы, гэта ж не толькі пытанне там менавіта квартплаты, да? Для гэтых там быццам бы тунеяцаў кажуць, яны будуць там зараз у 5 разоў больш плаціць за энергію. Зноў, скажыце нам, хто устанаўлівае кошты, як яны фармуюцца. Яны не адкажуць па двух прычынах. Першае субсідаванне, але і другая ёсць прычына, бо яны манапалісты сёння. Бо сёння дзяржава манапаліст, гэта яна сама вырашае колькі 100%. Гэта як бы да вас Дмітрий прыйшоў, сказал, ведаеце, сёння вы будете платить мне за гэты газ не 100%, гэта не $50, а 500. Вы запытаеце, а чаму 500? Я кажу, а не чаму 500? Бо у меня нема конкурентаў, бо я сам вырашаю колькі 100%. І я зноў таки кажу, гэты дэкрэт для нас, гэта цудоўная люстэрка таго, што ў краіне не працуе і што трэба змяніць, каб чалавек адчуў сабе грамадзянінам, ну і чалавекам нарэшце. Ганна Анатольевна, я да вас як да дэпутата і як да юрыста. У тым же два в одном. Да, два в адным. Памятаеце, калі был першы дэкрэт нумар 3, тады яшчэ раілі людзям. Прыйшоў да вас гэты ліст шчасця так званы, не звяртайце да яго ўвагу, не хадзіце, не плаціце і гэтак далей. Зараз, вот што б вы параілі людзям рабіць? Ісці, правяраць, плаціць, ісці кланяцца вот разом с Андреем. Дмитрий, мы не собираемся кланяться, хопить это казать. Нет, я говорю о том, что человек должен прийти к чиновнику и спросить у него, во-первых, проконтролировать, как же он сформировал эту цену. Вот как эта цена для этого чиновника сегодня сформирована? У нас существует Министерство антимонопольного регулирования, которое говорит и проверяет, и контролирует то, что цены, тарифы должны быть затратно обоснованными. И я тоже стою на позиции того, что если не устраивает работа данного чиновника, этот чиновник должен быть уволен. Я сама, как депутат Палаты представителей, когда вот уже несколько раз писала заявление в администрацию президента с просьбой проверить того или иного чиновника на соответствие занимаемой должности, несколько из них были уволены. Именно потому, что они не соблюдают действующие... Счастливые люди. Дякуючи вам, они отрымали свободу, чтобы если пошли зараблять нормальные заработки в бизнес. А вот и не уверена, потому что иногда вот смотришь на этих чиновников и понимаешь, что он делает эту глупость, потому что он считает себя ответственным не перед людьми, а перед вышестоящим начальством. Вот, ну, так вот дойдет до того, что напишу в администрацию президента, как проверили... Кого-то можно зволить. Да, кого-то можно зволить с высшей посады. Еще раз повторяю, что наша задача, чтобы чиновник был ответственным перед человеком, перед гражданином, перед гражданским обществом. И неважно, какой ты чиновник, мелкого ранга или высшего ранга. Менавіта таму, Дмитрий, выбачай, менавіта таму я хочу адказаць на твоё пытанне. Менавіта вось падтрымоўваеш то, што зараз Ганна сказала пра адказнасць чыноўнікаў перад людзьмі. Таму я прашу ўсіх, не пакідайце гэтага агулам, типа неяк само пройдзе. Калі мы хочам, каб чыноўнікі сталі больш адказнымі, мы павінны да іх звяртацца, павінны казаць спакойна, цывілізавана, але з чым мы не згодны, а аргументаваць, і яны павінны ўбачыць, што гэта сапраўдны грамадскі рух, што гэтых людзей шмат, і тады яны таксама будуць рэагаваць. Мы гэта бачылі ўжо па просьбе прыкладаў, яны рэагуюць, калі адчуваюць грамадскі ціск. Добра, на завяршэнне і Ганна Канапацкая і Андрей Дмітрыеў, уся кампанія «Гавары праўду», і таксама шэраг іншых структур палітычных і грамадскіх выступаюць супраць гэтага дэкрэта. Ці можна нейкім чынам зараз дамагчыся таго, каб гэты дэкрэт таксама быў адменены? Конечно, как правильно сказал Андрей, что у нас есть опыт того, что когда граждане объединяются, то у нас хватает достаточно предусмотренных законом средств для того, чтобы, используя гражданский тиск, да, изменить ситуацию. Шляхом вот маршаў Дармаедова, якія былі... Если власть будет вынуждать людей выходить на такие акции, значит, сама власть будет в этом виновата. Дякую вялікі. Але першае, так само я сказал, да, коротко.
калі таксама ёсць эканамічны аргумент, калі сапраўды шмат людзей пойдуць і выкрашляць сябе з гэтай базы, і гэта стане тотальна зразумела, што гэта эканамічна неабгрунтавана, таксама могуць ці адмяніць, ці прыпыніць, ці зноў знайсці метад, як каб гэтага дэкрэта не стало. Таму не чакайце, ідзіце, звяртайцеся, змагайцеся за свае правы. Дзякуй вялікі. Андрэй Дмітрыяў, Ганна Канапацкая, Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце Еўрарадыё.